Да чаго рыхтуецца Лукашенко, у чым яго вінавацяць суседзі, а таксама на якія праблемы скардзіцца маладая мінская блогерка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Ва ўсім вінаваты Лукашенко. Да такой высновы прыйшлі расійскія зэт-блогеры. Гэтымі суткамі пад расійскім Курскам адбываюцца баі з украінскімі вайскоўцамі. Некалькі соцень байцоў, дзясяткі адзінак тэхнікі нечакана зайшлі на тэрыторыю Курскай вобласці, прычым зайшлі вельмі паспяхова. Яны ўзялі пад кантроль шэраг населеных пунктаў, набралі ў палон салдат, а таксама нават збілі расійскі ваенны верталёт. Для Крамля сітуацыя вельмі нечаканая і вельмі непрыемная. Выціснуць украінскія войскі яны не могуць ужо больш за суткі. І цяпер прапагандысты знайшлі крайняга. Адразу некалькі каналаў пачалі вінаваціць у сітуацыі Лукашэнку. Маўляў, пад Курск Украіна перакінула войскі, якія яшчэ нядаўна стаялі на мяжы з Беларусі. І вось некалькі цытат. Мірныя ініцыятывы Лукашэнкі, мабыць, справакавалі украінцаў на курскі кірунак. ГУР перакідвае сілы спецаперацыі, нядаўна знятыя з беларускай мяжы пасля адводу сіл бацькі. Выдатны саюзнік у Расіі Лукашенко, які даў Зяленскаму гарантыі ненападу. Ну і гэтак далей. Карацей, прыгарае добра. Тым часам на абарону Лукашэнкі чакана ўстаюць ягоныя кішэнныя медыа-апрычнікі кшталту Рыгора Азаронка. Той назваў усіх, хто вінаваціць у сітуацыі Лукашэнку, ворагамі Расіі і правакатарамі. Але ж калі адкінуць усю гэтую грызню прапагандыстаў, то сітуацыя вымалёўваецца вельмі сур'ёзная. Украінцы дзейнічаюць вельмі упэўнена і відавочна, што гэта не выпадковасць, а даўно і добра спланаваная аперацыя. ЗСУ ўжо ўзялі пад кантроль газавымяральную станцыю Суджа, а гэта адзіны пазасталы з 5 газапровадаў, які злучае Расію і Еўропу. Цяпер расіяне непакоюцца, што галоўнай мэтай украінцаў з'яўляецца Курская атамная электрастанцыя, якая знаходзіцца зусім побач, за некалькі дзясяткаў кіламетраў. Агулам жа украінскія вайскоўцы ўзялі пад кантроль ажно 11 населеных пунктаў і змаглі ў іх замацавацца. Але ж чаму Украіна пайшла на такое падвышэнне ставак і ў чым на самай справе план гэтай дзёрзкай аперацыі, пакуль да канца не зразумела. Але падобна, што адказы мы з вамі даведаемся ўжо вельмі хутка. Сам жа Лукашенко тым часам працягвае рыхтавацца да самых дрэнных сцэнароў. У Беларусі не спыняюцца рознага роду вучэнні. Цяпер у Мінскай і Гродзенскай абласцях адпрацоўваюць барацьбу з дыверсантамі, выкарыстанне дронаў і артылерыі. На Віцебшчыне працягваюцца мабілізацыйныя вучэнні, а ў Пружанскім раёне прайшлі заняткі са старшынямі сельвыканкамаў і адказнымі за воінскі ўлік па парадку работы пунктаў апавяшчэння і збору ваеннаабавязаных. І гэта толькі частка з таго, што адбываецца па ўсёй Беларусі, бо гэтымі днямі ва многіх гарадах і раёнах ідуць тыя ці іншыя трэніроўкі, вучэнні і заняткі сілавікамі, сіламі тэробароны і ваеннаабавязанымі. Беларускія ўлады афішуюць не ўсё, але ж тэндэнцыя відавочная і не вельмі радасная. Шыкоўна жыць не забароніш. Мінская блогерка распавяла, што траціць на жыццё 10-15 тысяч даляраў штомесяц, і ёй не хапае. Інга Мядзведзева мае 42 тысячы падпісчыкаў у інстаграме, а зарабляе тым, што прадае настаўніцтва па асабістым брэндзе і вучыць весці свой блог. Цяпер яна вырашыла распавесці, як са сваім хлопцам плануе сямейны бюджэт. І па яе словах, расходы на дваіх складаюць ажно 10-15 тысяч даляраў на месяц. Прычым гэта без падарожжаў і назапашванняў, проста звычайная жыццё. А звычайнае жыццё для Мядзведзевай такое: 1250 даляраў за аренду кватэры, прыкладна 1000 даляраў на бізнес-таксі, яшчэ 2500 ідзе на ежу і рэстараны, 1000 на заняткі гольфам. Акрамя таго, салоны прыгажосці, масаж і гэтак далей. Але ж уцямна расказаць, куды сыходзяць усе астатнія грошы, блогерка так і не змагла. Праўда, паверылі ў такія заявы пра раскошнае жыццё далёка не ўсе. Многія падпісчыкі звярнулі ўвагу, што дзяўчына не той, каб вельмі дорага адзяваецца. Ды і навошта з такім даходам здымаць кватэру, калі яе можна проста купіць. Карацей, магчыма, дзяўчына проста вырашыла хайпануць, каб сабраць новых кліентаў на свае сумнеўныя паслугі. Жах адбыўся ў Мінску. Летась сілавікі затрымалі мужчыну, які гадамі хадзіў на пошту і атрымліваў пенсію за свайго былога цесця. Мужчыну асудзілі за махлярства, але ж быў нюанс. Яго цесця знайсці так і не змаглі. Сваякі тлумачылі, што пенсіянер спыніў камунікацыю з імі вельмі і вельмі даўно, а яны і не здзівіліся. Маўляў, той і раней надоўга знікаў ці сыходзіў з дома. Але сілавікі працягнулі працу і ў выніку выйшлі на таго ж зяця. Мужчына прызнаўся, што яшчэ 15 гадоў таму быў у цесці ў гасцях. Яны пасварыліся
памірыліся і ўсё скончылася смерцю пенсіянера. Ці гэта быў няшчасны выпадак, ці наўмыснае забойства, пакуль да канца не зразумела, але ж зять, нядоўга думаючы, расчляніў цесця на 6 частак і закапаў у парку непадалёк ад дома. Цяпер парэшткі забітага адшукалі кінолагі, а гора цесця, які ўжо сядзіць за махлярства з пенсіяй, чакае яшчэ адна крымінальная справа. Дзікая гісторыя адбылася ў Полацку. Там маладая дзяўчына спрабавала скончыць жыццё самагубствам. Калі на месца прыбылі ратавальнікі і сілавікі, то 20гадовая палачанка патлумачыла ім, што ў яе пачалася пасляродавая дэпрэсія. Праўда, усё скончылася добра. Дзяўчыну выратавалі і перадалі медыкам. Беларускія чыноўнікі і сілавікі ўзяліся за выхаванне дзяцей. Пракуратура праверыла так званае патрыятычнае выхаванне маленькіх беларусаў і засталася вельмі незадаволенай. Праверку пачалі з Віцебскай вобласці, і калі коратка, то сітуацыя там наступная. Многія запланаваныя мерапрыемствы так і застаюцца на паперы, а ў тых, што праходзяць у выніку, удзельнічаюць адны і тыя ж вучні. Таксама ў школы не заўсёды запрашаюць сілавікоў ці ветэранаў, што таксама лічыцца парушэннем. Міністэрства адукацыі ў сваю чаргу пахвалілася, што для школьнікаў уводзяць ажно 6 новых факультатываў. Плануюць вучыць, як распараджацца фінансамі, творчасці і гэтак далей, але без прапаганды не абышлося і тут. Адзін з факультатываў будзе прысвечаны фэйкам у медыа, якімі лукашэнкаўцы лічаць любую крытычную інфармацыю. Унікальная знаходка археолагаў. Яны сцвярджаюць, што адшукалі самыя старажытныя могілкі каменнага веку ў Беларусі. Знаходзяцца яны на востраве пасярод вялікага возера Сялява, што ў Крупскім раёне, які ў эпоху мезаліту злучаўся з берагам перашэйкам, а цяпер адрэзаны ад сушы. Цяпер вучоныя праводзяць там раскопкі і выявілі ўжо 8 пахаванняў эпохі ранняга мезаліту, а гэта значыць 7-10 тысяч гадоў да нашай эры. Прычым тое, што яны знаходзяцца на востраве, пазбавіла знаходку на пластаванне ў больш позніх культур, а гэта дае вучоным магчымасць лепш зразумець тэхналогіі каменнага веку. На месцы раскопак ужо выяўленыя як каменныя прылады, так і ўпрыгожванні з костак. Яшчэ адзін сур'ёзны начальнік прысеў на лаву падсудных. Гаворка ідзе пра былога намесніка начальніка сталічнага Горрэм-Аўтадора, а гэта адна з найбуйнейшых дзяржкампаній, якая займаецца добраўпарадкаваннем дарог, пуцеправодаў і іншых аб'ектаў транспартнай інфраструктуры Мінска. Імя гэтага кіраўніка не называюць, але следчыя кажуць, што абвінавачаны адказваў за фінансава-гаспадарчую дзейнасць. Ён дапамог знаёмаму бізнесмену выйграць тэндары, за што ўзяў адкат у 200 000 рублёў. Цяпер жа начальнік знаходзіцца ў СІЗА і чакае суда. Яму пагражае да 15 гадоў за кратамі. У Заслаўі ратавальнікі вызвалялі дарослага мужчыну, чыя галава захрэсла ў парэнчах. Па версіі самога пацярпелага, ўсё адбылося выпадкова. Маўляў, ён спускаўся па лесвіцы, спатыкнуўся, упаў і засеў галавою ў металічнай агароджы лесвічнай клеткі. У выніку ратавальнікі вызвалілі небараку, а пасля перадалі яго медыкам. Стан мужчыны не агучваюць, але ж вядома, што брыгада хуткай дапамогі даставіла яго ў бальніцу. Трагедыя адбылася ў Гомелі. Там 14гадовая школьніца трапіла пад тралейбус. Адбылося ўсё проста пасярод белага дня. Абставіны пакуль невядомыя. Дзяўчынка выжыла, але цяпер знаходзіцца ў рэанімацыі. Новая прыдумка сілавікоў. Цяпер яны чытаюць лекцыі беларускім медыкам. Тычацца яны, праўда, не медыцыны. На такія выступы зганяюць працоўныя калектывы ў рэжыме добраахвотна-прымусова, і там работнікаў палохаюць пакараннем за падпіскі на незалежныя блогі і медыа, а таксама, нечакана, нагадваюць пра забарону выкарыстання дронаў. Вядома, што падобныя сустрэчы прайшлі ўжо ў некалькіх медыцынскіх установах Віцебскай вобласці. Не спыняецца помста за 2020 год. У Кобрыні сілавікі затрымалі найменш 4 мясцовых жыхароў, 3 мужчын і жанчыну. Усіх іх прымусілі зняцца ў відэа і прызнацца ва ўдзеле ў пратэстах, адміністраванні чатаў і перадачы інфармацыі блогерам, у якім статусе знаходзяцца затрыманыя і па якіх артыкулах іх абвінавачваюць, пакуль невядома. Таксама за пратэсты 2020 года затрымалі жыхарку Брэста. Паведамляецца, што на яе завялі крымінальную справу, а іншых берасцейцаў ужо адправілі за краты. Адразу 8 жыхароў Брэста асудзілі за ўдзел у паслявыбарчай акцыі пратэсту. Суддзя Дмітрый Шурын прызначыў усім тэрміны ад 1,5 да 2,5 гадоў калоніі. Усе абвінавачаныя задоўга да суда былі змешчаныя пад варту. Кагосьці затрымалі яшчэ ў лютым, кагосьці цягам сакавіка гэтага года. Аднаго з абвінавачаных схапілі проста на мяжы, калі мужчына вяртаўся з Польшчы, дзе працаваў электрыкам.
Пасля візіту Лукашэнкі на Мазыршчыну у рэгіёны, што пацярпелі ад ураганаў, пацягнуліся і ягоныя чыноўнікі. У Быхаўскім раёне прэм'ер-міністр Роман Галоўченка паказальна пакатаўся па харвестары, які разбірае паваленыя дрэвы, і пахваліўся, што ад непагадзі будзе і які-ніякі пазітыўны эфект. Маўляў, вырваныя ветрам дрэвы збяруць і адправяць у якасці сыравіны на беларускія прадпрыемствы. А Ігор Сергіенка ў сваю чаргу пракаціўся па Ушацкім і Полацкім раёнах, дзе таксама папазіраваў на фоне паламаных дрэваў і расказаў, як добра ліквідуюцца наступствы непагадзі. Стала вядома, колькі зняволеныя будуць плаціць за памяшканні для доўгатэрміновых спатканняў. І вось калі вы не ведалі, то сапраўды, калі чалавек хоча пабачыцца з блізкімі ў калоніі, ён мусіць яшчэ і заплаціць за арэнду памяшкання. Міністэрства ўнутраных спраў вырашыла, што кошт будзе складаць чвэрць ад базавай велічыні, а сёння гэта 40 рублёў. Адпаведна, за спатканне вязень ці яго сваякі мусяць заплаціць 10 рублёў за суткі. Нечаканая праблема з'явілася ў Барысаве. Горад атакуюць гадзюкі. На думку мясцовых, галоўная прычына крыецца ў дрэннай працы камунальнікаў, бо тыя і траву не косяць і не вывозяць смецце. Вось змеі і прыпаўзаюць падкарміцца. Прычым праблема з'явілася не сёння. Яшчэ месяц таму людзі скардзіліся на змей і прасілі камунальныя службы неяк вырашыць пытанне, але ж не змянілася абсалютна нічога. Ну і на развітанне трагікамічная відэазагадка з Мінска. Жыхарка элітнага жылога комплекса Мінск-Свет проста са сваёй кватэры зняла незвычайную карціну. Раніцай двое пажарных на пад'ёмніку тушылі палаючы унітаз, які чамусьці стаяў на балконе яе суседзяў. Але што гэта было? Як сантэхніка аказалася на балконе і чаму яна загарэлася, пакуль застаецца таямніцай. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.